лічаўскія каляды, мы рабілі выхадскі Велікдзень. У гэтым годзе у нас у рэпертуары мсціслаўскія спевы. Калі мы пачынаем вывучаць пэўны рэгіён, ну, я сёння ўжо не размаўляю пра Мсціслаўшчыну, але, канешне ж, гэта рэгіён з пэўнай гісторыяй, традыцый, вельмі цікавымі, вельмі разнастайнымі. А мы першую чаргу займаемся тым, што ўзнаўляем песены і танцавальны рэпертуар. Але ж калі паўсюль, вы ведаеце добра, што існуе такое кола абрадавых святаў беларусаў, яно прымеркавана да традыцыйнага земляробчага календара беларусаў, таму што ўсё залежыць ад таго, каб нам трэба пачаць год, потым надо пасеяць, потым гэта наш ураджай узрасціць, потым яго трэба ўбраць, потым трэба яго захаваць. Але ж калі год у ўсіх у людзей пачынаецца са студзеня, то ў нас навучальны год, мы жывем у горадзе, у нас навучальны год пачынаецца у верасні. А таму мы павінны пачынаць вывучаць імі абрады, якія трэба вывучаць у восень. Ну, калі ў восень, калі я пачынала займацца фальклорам, амаль распаўсюджаны такія абрады вельмі шырока, гэта дажынкі, да? Гэта там дзяды, але вы ведаеце, мы жывем у горадзе, ну няма нам чаго дажынаць. Вот, так вот, каб завесці дзяцей, каб яны паглядзелі, як гэта адбываецца, таму мы засяродзілі сваю увагу на такім вельмі прыгожым абрадзе, які называецца багач. Багач, другая прачыстая. Гэта таксама абрад, які звязаны з уборкай ураджая. Кажуць, прыйшоў багач, кідай рагач. І вось менавіта на мсціслаўскім матэрыяле фрагменты вось гэтага багача мы зараз пакажам. Калі мы працуем над абрадавай творчасцю, канешне же, мы не можам казаць, што абрад вось гэта менавіта спевы. Вось мы выйшлі, заспявалі, і гэта ўжо ёсць абрад. Канешне, дзеці павінны размаўляць на беларускай мове, яны павінны разумець, што яны робяць, яны павінны нават вось гэтыя нашы нейкія прыказкі, народныя прымаўкі ўзнаўляць. І вось на гэтым мы ў горадзе працуем. Бо вы добра ведаеце, што ў наш час англійскую мову дзеці, пэўна, ведаюць не горш, чым беларускую, а можа нават, на жаль, і лепш, таму што яны больш вывучаюць. Але ж вось мы зараз фрагмент таго, як мы ўзнаўляем. Я не буду паказваць поўныя абрады, таму што гэта будзе, ну, жадаю, каб гэта было больш разнастайна, то мы будзем паказваць фрагменты гэтых абрадаў. Я выбіраю той матэрыял, які будзе больш цікавы дзецям. Вы ведаеце, цікава гэта тое, што можна пабачыць, гэта тое, што можна патрымаць у руках, гэта тое, дзе можна пагуляць или патанчыць. Ну, спевы самі па сабе спевы фальклорныя абрадавыя, яны трошкі складаныя, але ж вось яны такія. Я ўжо, мабыць, нехта быў у 24-м годзе, калі мы займаліся фальклорам, нельга ў фальклорных спеваў, я не магу рабіць іх больш прыгожымі или нешта з імі рабіць. Вось калі іх спявалі у пэўнай манеры, вось манеру Мсціслаўшчыны, мы імкнемся яе перадаць. Канешне, гэта не зусім тая манера, таму што мы слухалі, як спяваюць бабулі. Ну, мы дзеці, але ж мы імкнемся таксама зберагаць нашыя традыцыі. Таму зараз фрагмент абрада багач мы зараз вам і пакажам. Падрыхтаваліся? Закатилась жарко солнце за Дубровку. Ай, люли, люлю, ляшеньки за Дубровку. Заболела головышка, пойду дворку. Ай, люли, люлю, ляшеньки, пойду дворку. Не знала я молоденька, не дремала. Ай, люли, люлю, ляшеньки, не дремала. День добрый, поважаныя сябры. Сегодня мы запросили вас На багач! У гэты дзень наши продкі глядзелі на свой добрый, богатый урожай. Яны радаваліся, жадалі ўсім дабрабыту. Вось ён, багач, чакаў весь год, каб знайсці новы. Вы какие? Мы люди непростые, с далекого краю. Не часто ходим, немного просим. У годочек один разочек. Дозвольте колядовать, песни спевать. Дозволяю, заспявайте. Мы не сами пришли, мы козу привели. Коза колядная, привели.
лапы крылые, жар загравать. Вовча, вовча, навошта у цябе вочы вялікія? Вочы вялікія, як бачыць цябе. Вовча, вовча, навошта у цябе зубы вострыя? Зубы вострыя, как цябе з'есть? Ратуйце! І як потрібно зробити, коза упала. Коза Охуела! Яна ж 3 дні не ела, каб коза устала, треба дать сала, ды на кожны рожок повесить пирожок. Нясі ковбасу, бо я хату рознесу. не треба хату розносити. Тримай. День добрий в хату, Ганочка. Бог тобі в допомогу. Добрый день, дякую за доброе слово. Яка пригожость. Видать, за зиму наткали. Ты вже наткали, а чого это ви так тепло оправите? Весну полохаете, зиму потримливаете. Є ще холодно. І по-старому свішу весну закликати треба. Давайте мы весну покличем. Пойдемо з горок, дівишей. Там нас весна. Мишей убачить. Благословите, старые деды, весну красну гукайте, теплого летенька дождайте. Благослови Боже, благослови Боже. Пречистая Матери, пречистая Матери. Весной завукайте, весной завукайте. Зиму замыкайте, зиму замыкайте. Зима у вазочку, зима у вазочку. Весна у челночку, весна у челночку. А лето у садочку, а лето у садочку. Ну, звичайно, ми можемо ще проспівати дві-три такі співи. Два такі співи ми можемо заспівати, але зараз ми ще покажемо один, так само, раз уже ми співаємо сьогодні Мстиславський регіон, ми покажемо пісню, яка називається «Ой, село моє, село нове». Такі вельми пригожі, ось наші регіональні співи. Я сподіваюся, що ось те, що ми співаємо, ви чули раніше ось ці співи, які ми зараз співаємо? Ось коли б, ось тому фольклорні співи, ось вони вельми пригожі і унікальні.